Яшчэ 5 студэнтаў вышэйшых навучальных устаноў Гомельскай вобласці сёння атрымалі стыпендыі аблвыканкама. Іх уручаюць з 2005 года. Сярод стыпендыятаў прэміі за дасягненне высокіх паказчыкаў у інтэлектуальнай і грамадскай дзейнасці студэнты старэйшых курсаў ВНУ. Дыпламанты міжнародных і рэспубліканскіх канферэнцый, актыўныя ўдзельнікі навукова-даследчай і грамадскай дзейнасці. У некаторых з іх ужо ёсць навуковыя публікацыі, а вынікі іх даследаванняў укараняюцца ў вучэбны працэс. Што тычыцца памеру прэміі, то сёлета яна склала 40 базавых велічынь. Я очень разносторонний человек, и на данный момент я веду молодежный парламент при районном совете депутатов в своем городе. Но я планирую еще поступать в магистратуру, чтобы развивать свои навыки. Также я училась две недели в Академии при президенте. Я думаю, что меня ждет светлое будущее, если я буду идти в правильном направлении.